Дажуня, нічого не скажеш. Ой, видать, гузак буде. І як так отрималася, не ведаю. Здається, і трималася моцно, і розкачувалася не так уж високо. Неудалий початок кар'єри будучого льотчика-космонавта. Космічне привітання, дівчинки і хлопчики. Добрий зорний вечір, Яночка. Привітання, Еліна. Ой, не звертай увагу на мій знішній вигляд. Як можна? А що здарилося? Сильно болить? Ой, болить, але не так моцно, як одразу. І де ти так поранилася? Ой, не повіриш, Еліночка, на орелях. На орелях? Не Ага. утрималася і упала? Ого, рихтувалися до польоту. До польоту? Так, ведаєш, Еліна, я хочу стати космонавтом, коли виросту. Космонавтом? Так. Ну і ну, не ведала про гэтую твою мару. Я думала, ти хочеш артисткою стати. Ну, спочатку хотіла, а зараз хочу льотати поміж блискучих зорок, чарівних планет, виходити з корабля у відкритий космос, мару подорожничать, як ти, Еліночка, з планети на планету. Тільки я не космонавт у вашому земному уявленні. Як би гэта растлумачыць? Я хутчэй касмічны турыст. Турист і космонавт – неважно. Головне – подорожничать у космосі. І ти рыхтавалася да гэтага на арэлях? Так, калі моцна раскачацца, то здаецца, што ляціш. Спачатку павольна, як птушка, пасля хутчэй, як самалёт, а пасля, як ракета. Ну ты фантазёрка, Яночка. Чым вышэй раскачаешся на арэлях, тым большая верагоднасць не ўтрымацца і балюча прызямліцца. Ой, што са мной і здарылася. Але з-за гэтага я не пакіну марыць пра палёты. Ну, калі ты насамрэч хочаш ажыццявіць сваю мару. Яшчэ я хачу, Эліна. Добра, тады трэба заняцца сваёй фізічнай формай. А што не так з маёй формай? Гузак на галаве ці выцятая лапка. Ну што ты, Яночка, я не пра гэта. Твой гузак і лапка, я ўпэўненая, хутка загояцца. Але каб такіх непрыемных здарэнняў больш не было, трэба ўмацоўваць сваю фізічную форму. Займацца фізкультурай, каб лапкі былі моцныя і добра трымалі мяне на арэлях. І лапкі таксама. Цікава, ці робіш ты ранішнюю зарадку? Ой, не заўсёды. Раніцай столькі спраў, пакуль знойдзеш падыходзячую сукенку, пакуль падбярэш прычоску, ужо і снедаць трэба. А ты, Эліначка, кожную раніцу робіш зарадку? Кожную раніцу, хаця б невялічкую на працягу 5 хвілін. Але раблю. Спачатку я займаюся расцяжкай, пасля прысядаю, потым нахіляюся ў розныя бакі, усяго 5 хвілін, але адразу адчуваеш такі прыліў сіл, рэкамендую. Ой, гэта проста. І шмат часу не зойме. Не буду больш прапускаць ранішнюю зарадку. Цудоўна. А яшчэ будучаму касманаўту неабходна развіваць каардынацыю рухаў і раўнавагу. А што гэта такое? Раўнавага – гэта устойлівасць цела. Напрыклад, калі ты стаіш на адной лапцы і не падаеш. Але гэта не так проста. На зямлі утрымліваць раўнавагу значна прасцей, чым у космосе, таму трэба трэніравацца. Хочаш, Яночка, я пакажу табе некалькі практыкаванняў? Зразумела. Яны ж дапамогуць мне падрыхтавацца да палёту ў космосе. Відавочна. Сачы за мной і запамінай. Так. Практыкаванне першае. Выдаем сябе за бусліка, які вельмі любіць стаяць на адной назе. І стаім так, як мага даўжэй. Сапраўды, буслік так часта стаіць, асабліва, калі задумаецца. Так, з яго атрымаецца выдатны касманаўт. Пасля можна стаяць так на другой назе. Я запомніла, Эліначка, практыкаванне буслік. Добра. Наступнае практыкаванне хада па роўнай лініі з паднятымі рукамі. Спачатку падымаем рукі ў бок, а пасля ўгору. Увага! Рукі мяняем, але хаду пры гэтым не спыняем. Зразумела. Рукі то ў бок, то ўгору, потым у бок, то ўгору і рухаемся роўненька наперад.
так. Правильно. Ага. Яшчэ одно практыкаванне утрымліваць груз. Дзе? У лапках? А вось і не, на галаве. Спачатку стоячы, калі будзе атрымлівацца і кніга не будзе падаць, можна дадаць хаду па роўнай лініі. Рухацца з кнігай на галаве? Так, хада з кнігай на галаве вышэйшы пілатаж. Ой, мне здаецца, што з маёй галавы кніга тут жа зваліцца. А ты паспрабуй раз, другі, на трэці абавязкова атрымаецца. О, так і зраблю. Буду трэніравацца, пакуль не атрымаецца. Малайчына, яшчэ карысна хадзіць па бардзюрах, нізкіх лавачках, катацца на каруселях. О, мне вельмі падабаецца катацца на каруселях. А яшчэ карысна гуляць у класікі. Як гэта? Рабіць скачок спачатку адной нагой, затым двума нагамі, адной, двума і гэтак далей. Зразумела, скакаць па чарзе то на адной лапцы, то на дзвюх. Так, ёсць шмат спосабаў развіць раўнавагу, каб пасля упэўнена адчуваць сябе ў космасе. Заўтра ж раніцай пачну рыхтавацца. А сёння ўвечары можаш паспрабаваць у сне паляцець у космас. Ой, цікава. А як гэта рабіць, Аліначка? Падкажы, калі ласка. Адкрыю табе сакрэт. Трэба утульна уладкавацца ў ложачку, заплюшчыць вочы, уявіць начное зорнае неба. Зоркі бліжэй да цябе, яшчэ бліжэй, і ты ляціш каля іх, мінаеш адну, затым другую, і вось ты ўжо можаш іх добра разгледзець. Ой, Ліна, атрымліваецца! Столькі зорак! Ой! Цудоўна! Лётаць у сне да зорак можа кожны. Было б жаданне. Абавязкова паспрабуйце, дзяўчынкі і хлопчыкі. А перад тым, як паспрабуеце паляцець у сне да зорак, давайце паглядзім мультфільм. Давайце. Ой. Ну што ж, час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі і хутчэй да зорак у снах. Зорных прыгод, сябры. Дабрана ж, дзяўчынкі і хлопчыкі. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползает далекий, сбегли зайки все в лесы, смолкли птушек голосы, и буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки, гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.